У 2015 годзе краіны, члены Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, прынялі павестку 2030, якая ўключае 17 мэтаў устойлівага развіцця, у ліку якіх ліквідацыя беднасці, барацьба з няроўнасцю, вырашэнне праблем экалогіі і іншае. Беларусь займае лідзіруючыя пазіцыі ў арганізацыі работы па дасягненні гэтых мэтаў. Ужо зроблены шэраг крокаў на нацыянальным узроўні. Але зразумела, што важнай умовай дасягнення мэтаў устойлівага развіцця з'яўляецца рэалізацыя іх на ўзроўні мясцовым. Сегодня самое основное – это работа региональных групп. Я могу сказать, что, конечно, сегодня они все работают по-разному. И на сегодняшний момент я могу назвать три региона, которые являются лидерами в работе. Это Брестская область, опыт которой сегодня будет представлен и будет распространяться. Это Могилевская область и это город Минск. Поэтому, естественно, нам бы хотелось, и это является обязательным условием для реализации цели устойчивого развития, чтобы выровнять все регионы между собой. У Беларусі актыўна распрацоўваюцца дзяржаўныя праграмы, накіраваныя на дасягненне мэтаў устойлівага развіцця, падкрэсліваюць прадстаўнікі ААН. Беларусь очень хорошо организовала структуру координации работы по целям устойчивого развития. И мы уверены в том, что региональные администрации, региональные структуры государственные играют очень важную роль в процессе развития. Они называют самые важные приоритеты, самые важные точки, в которых надо еще укреплять работу над развитием. Брэст не выпадкова абраны пляцоўкай для сустрэчы рэгіянальных груп. Тут рэалізуецца шэраг ініцыятыў, і гэты вопыт можа быць карысны для іншых рэгіёнаў. Для нас важно, что Брестская область, там несколько городов, уже подписан с нами соглашение «Город дружественный детям». И мы хотим, чтобы каждый город Беларуси занимались вопросом детей. Горад, дружалюбны дзецям, канешне, не адзіная ініцыятыва. Ужо зараз у Брэсце прыступілі да рэалізацыі мадэлі устойлівага развіцця Брэст Сімбіясіці. Праект пілотны для Беларусі. Город мы прописали в концепции, развивается по шести направлениям. Ну, транспорт, экология, климат, водоснабжение, водоотведение, архитектура, озеленение и это, то есть, все направления, по которым живет город Брест. Цель нашей концепции всей Симбиосити – это снижение выбросов СО2 и обеспечение комфортной среды проживания для горожан. Абмен вопытам, прэзентацыя перадавых ініцыятыў, распрацоўка падыходаў да планавання ўстойлівага развіцця – асноўная мэта сустрэчы рэгіянальных груп. Удзел у ёй прынялі прадстаўнікі ўсіх абласцей і горада Мінска. Такие площадки, как сегодня мы собрались, это очень хорошее место для того, чтобы подчеркнуть самое новое, самое, наверное, выгодное для региона. И потом получается, что мы и начинаем говорить о том, что Могилевская, допустим, Брестская область действительно являются, ну, лидерами, трудно сказать, но вместе с тем мы стремимся, мы учимся, мы впитываемся как губка и воплощаем это все на региональном уровне. А ўжо ў студзені адбудзецца нацыянальны форум, на якім будзе абмеркавана нацыянальная стратэгія устойлівага развіцця да 2035 года. Людміла Салзна, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».